Добрый день, шановные сябры, шановные спадарства. 5 падзеяў тыдня ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. На тыдні 22-28 красавіка я буду каментаваць сёння наступныя 5 падзеяў. Першае. 24 красавіка, 25 гадоў з дня забойства Арнольда Печерского. Другое. 24 красавіка президент США подписал законопроект по войсковой допомозе, в тым ліку і Украине. Третье. 24 красавіка, юбилей 80 гадоў Зенону Пазняку. Четвертое. 27 красавіка информация в незалежных СМИ про смерть Ольги Журавлевой в Варшаве. И пятое. 26 красавіка, 38-я гадавіна Чернобыльской катастрофы. Шановные сябры, Арнольд Печерскі – это першы лідер беларускіх прадпрымальнікаў. Чалавек, якога вельмі добра ведаў, чалавек, памяць якого мы заўсёды ушаноўвалі, таму што шчыра лічылі 25 гадоў таму назад, што ён забіты лукашэнкаўскай бандай. Пра гэта былі інтэрв'ю, пра гэта казалі на пахаваннях Арнольда. Штогод мы уже в часы руха солидарности разом организовывали акции на могиле Арнольда Печерского 24 красавіка. Ён пахаваны на кальварыйскіх могілках в Менску. На вялікі жаль, гэта адзін з беларусаў, пра якога сёння імкнуцца вораги белорусского народа, как белорусы забылись. Так не может быть. Я хотел бы коротко нагадать, что Арнольд был кіраўніком прадпрымальніцкага профсоюза. Гэты профсоюз стваралі ягоныя калегі, але ж все лічылі, што адчоліць менавіта мусіць Арнольд. Ён ствараў першыя страйкамы прадпрымальнікаў, і менавіта в часы Арнольда Печерского адбыліся страйкі прадпрымальнікаў па ўсёй Беларусі. Першы в тым ліку был страйк на дзень волі. Такім чынам інтарэсы прадпрымальнікаў і інтарэсы іншых сацыяльных групаў, якія ёсць у беларускага народа, сінхранізіраваліся. Арнольд Печерскі – гэта сапраўды вельмі моцная постаць, і я глыбока перакананы, што его забілі автокатастрофой менавіта тыя людзі, которые незаконна кіруюць Беларусю в 1999 годзе. Як вось гэтая лукашэнкаўская банда зрабіла і з Геннадием Карпенком, и Виктором Гончаром, и Юрием Захаренко. Хотел бы всем нагадать, что такие злочинства, яны не маюць тэрміна даўніны. И, конечно, вельмі агідна, калі пачвару Лукашенко до этого часу шмат хто называет зусім по-іншаму. Хотя судить менавіта кіраўніка рэжыма за конкретные злочинства трэба было еще 25 гадоў тому назад. Замест гэтага гэтая пачвара Лукашенко, як здзек над нами всеми, над памяццю Арнольда, ён 22 красавіка подписывает чарговы закон, скіраваны супраць прадпрымальнікаў. Але ніколі лукашэнкаўска-пуцінскай банды не перамагчы беларускі народ. Памятаем пра ахвяры беларускага народа, памятаем пра Арнольда Печерского. Светлая памяць. Беларусь будзе заможнай дзяржавай. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, прашу аказаць дапамогу, в тым ліку фінансавую, YouTube-каналу Вячеслав Сіўчык. Вельмі удзячны, што ўжо першыя такія отклікі ёсць. Калі ласка, дапамажыце, давайте разам будем рабіць гэты відеаканал, канал в Ютубе. Свой да свайго па свае. 24 красавіка в сераду президент подписал законопроект о войсковой дапамозе Тайваню, Израилю и Украине, где якраз і закладзены былі 61 мільярд даляраў дапамогі ўкраіне. Бачыце, 4 месяца
настолько затормозили уже в 2024 году эту допомогу. Ситуация на фронте российско-украинской войны, она зараз вельми погрозливая. Кто сочить за новинами, что там отбывается, то ведая, что российские оккупационные войски прорвались до достатково серьезной позиции, там, где населенный пункт Очеретины, ну, был это населенный пункт, потому что война знішает цалкам Донбасс, перетвараючи его в дикое поле. И это есть так само наступствы того, что так поздно принято было вот это решение. Бо проблема была не в Байдене, проблема была менавіта в Палате представников, где республиканская партия не хотела подписывать гэты законопроект. Это наступство внутрипалітычнай барацьбы в Злучаных Штатах Америки. И гэтые наступства вельмі моцна ударили по Украине, потому что теперь будзе вельмі цяжкое лето. Что я маю на увазе? Натуральна, Европа, наколькі магчыма, спрабавала кампенсаваць недахоп амерыканскай дапамогі. Натуральна, гэта таксама бюрократычныя сістэмы, як і в США. И летом я бы сказал, что в Украине складется на фронте достатково тяжкая ситуация. По великому рахунку, там российско-украинская война прыме таки характер репетиции уже Третьей Сусветной войны. Потому что кинуты будут достатково великие и сродки, будут отмобилизованы достатково великие массы людей, и натурально это все приведет до того, что та тотальная война, якую мы бачим уже больше 2 годов, яна будет еще больше тотальной. Так само цікаво то, что летом уже цалком запрацуе новый закон о мобилизации. Вельмі цікавы такі здзек был над правам, гэта тое, што спрабуюць украінскі ўрад, калі можна так сказаць, дастаць грамадзян Украіны, якія з 25 гадоў до 60 гадоў мужчыны і могуць служыць войску, вот так вот дастаць іх уже в замежжы. Вось. Цікава, што некаторыя краіны на гэта адклікаюцца, па великому рахунку, это чарговае просто парушэнне міжнароднага права. Ну, с такими добрыми намерами, ведомо, куды шлях выбрукаваны. Але ж мы таких добрых намераў нагледзеліся вельмі шмат за апошнія гады, і якраз шмат якія рашэння дэмакратычных уладаў, яны абсалютна не впісваюцца в права, яны абсалютна не впісваюцца в рэчаіснасць, якая ёсць. Ну, я хотел бы тут только взгадать, я не буду отдельные подеи это робить, что 25 красавіка Сейм Литвы на год протягнул санкции супраць громадян Беларуси, нават взмацнил их. Так званые демсилы еще радуются, что хотя бы Сейм не принял еще большие обмежевания супраць белорусских громадянов. Демагогия. Это называется быццам бы удел в российско-украинской войне. Натурально в 24 году это суцэльная демагогия. Быццам бы белорусских громадян наказывают за то, что лукашенковское войско не воюет в Украине. Быццам бы там мало смертей, быццам мало там забитых. Некое натурально, ну, сапраўды глупство. Але ж мы бачым такую формулёўку, і натуральна, я разумею, што не парву гэты порочное коло падрыхтоўкі уже до Третьей Сусветной войны, и гэтая падрыхтоўка насамрэч вельмі моцна ударыць по всех краінах нашего региона, так званой Черноморско-Балтийской оси. Але ж, ну, хотя бы я могу тут на своем YouTube-канале выказать категоричный протест супраць дзеянняў уладаў і Літвы і іншых краінаў по дискриминации громадян Беларуси. Нагадать, что існуюць міжнародныя пакты, якія подписывали демократычныя краіны, что існуе декларация правоў чалавека, і просто выказываю свой протест, бо гэтыя дзеяння
уладаў дэмакратычных краін, яны не толькі супраць грамадзян Беларусі, яны супраць здаровага сэнса і супраць саміх тых дзяржаў, якія яны ачольваюць. Бо вось гэтая затрымка з амерыканскай дапамогі ўкраіны, якую хоча знішчыць пуцінскі рэжым, яна дастаткова жорстка паказвае, што не так все проста на ўроўні рэалпалітык. Бо мы маем уже 2 гады і больш 2 месяцаў тотальнай вайны в Украіне, якая узмацняе мілітарны патэнцыял імперіі зла Расійскай Федэрацыі. І так, па вялікому рахунку, калі грунтавацца на міжнародным праве, на здаровым сэнсе проста не можа быць. Таму беларусам нельга мець спадзевы, што за іх хтосьці штосьці зробіць. Все толькі будзе залежыць менавіта ад саміх беларусаў, саміх беларускіх грамадзянаў, якіх лукашэнкаўска-пуцінская незаконная банда штодзень праводзіць террор і рэпрэсіі в Беларусі, і вы бачыце, што ізгоямі спрабуюць іх зрабіць і в дэмакратычных краінах. Таксама, як дэмакратычныя краіны чамусьці дазіруюць дапамогу Украіны, якую зараз знішаюць злачынная імперская зла Расійская Федэрацыя. Так не мусіць быць. Але ж мы бачым, як яно адбываецца. Свой да свайго па свае. 5 траўня о 14 гадзіне заклікаю тых беларусаў, якія ў Варшаве, прыйсці да помніка Каперніка о 14 гадзіне на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы. Гэта будзе Великдзень у праваслаўных. Давайте разам і адсвяткуем его, і скажем, што робяць і з праваслаўнымі святарамі, і з святарамі іншых хрысціянскіх канфесій в Беларусі незаконная лукашэнкаўска-пуцінская банда. Прыходзьце 5 траўня о 14 гадзіне, Варшава, помнік Каперніка. Свой да свайго па свае. 24 красавіка юбілей 80 гадоў Зенону Пазняку. Это вельмі добрая дата, тому што сярэдні ўзрост беларусаў вядомы. І вельмі добра, што Зенон Станіславович адзначаў юбілей в Варшаве. Я не планаваў, што нейкім чынам буду ўдзельнічаць в гэтых мерапрыемствах, але ж нечакана для сябе, калі был запрошаны на ўзнагароджанне медалём пагоня сустаршыні руха салідарнасці разам Алены Толстой, вось, то в пэўнай ступені далучыўся, бо в гэты дзень, в суботу, 27 красавіка, і сам Зенон Пазняк быў узнагароджаны орденам пагоні. Ён адзін з 6 беларусаў, якія атрымалі гэты орден упершыню. Як я разумею, публічна гэты орден быў прэзентаваны беларускаму грамадству, а таксама там адбывалася мерапрыемства, в межах якога медаль уже ордена пагоні атрымалі Алена Толстая, вядомая беларуская спартоўка Александра Герасименя, выдавец Ярослав Іванюк і директор Беларускага дома в Варшаве Александр Зарэмбюк. Юбілей выклікаў наогул в Беларусі дастаткова шырокі розгалас. В тым ліку адбываліся рэчы абсалютна непатрэбныя, бо для того, каб крытыкаваць чалавека, абсалютна не трэба выкарыстоўваць дату ігоннага асабістага юбілея. Это зусім не по-нашаму, зусім не по-беларуску. Я маю на ўвазе публікацыю Мікалая Бугая в нашай Ніве, быццам бы не было іншага дня, не было іншых магчымасцей нешта напісаць пра Зенона Пазняка. Тым больш, што в асноўным напісана гэтым Мікалаем Бугаём лухта. Это все не выпадкова. Я са свайго боку віншую Зенона Пазняка з ягоным 80-годдзям.
Шчыра далучаюсь да всех тых добрых словаў, якія прагучалі в ягоны адрес. Хотел бы, конечно, каб у него была магчымасць святкаваць свой 100-гадовы юбілей в Беларусі, каб гэта можна было ему зрабіць і там, дзе ён нарадзіўся, там цудоўныя мясціны, і в Менску, дзе адбывалася ягоная асноўная грамадская палітычная дзейнасць, бо в Менск он дастаткова рано переехал. Я думаю, что это было бы добра для всего беларускага народа. А беларускі народ моцны, і он сапраўды вялікі беларускі народ, і сведчаннем гэтага з'яўляецца і дзейнасць Зенона Пазняка в канцы 80-х, в 90-х годах, калі беларусы не праспалі тое в акно магчымасці, якое было, і Зенон Пазняк был лидером Белорусского народного фронта «Адраджэнне», был лидером парламентской оппозиции БНФ в Верховном Совете. Это вельмі важно. Між іншым, 23 красавіка 90 годов было бы вядомому беларускаму філосафу Владимиру Конану, якого цудоўна ведаў Зенон Пазняк, таксама Владимир Конан, філосаф. Ён выходил в той философский клуб, які организованы был уже в середине 90-х годах при Белорусском народном фронте. И это вельмі добрые даты. Бо час зараз вельмі такі страшны, калі называть рэчы сваімі імёнамі. І толькі праз людскасць, праз тыя рэчы, якія дадзены чалавеку, у гэты час можна ператварыць в іншы, в той, які прынясе вызваленне беларускаму народу. І вось гэта, я думаю, самае лепшае в пажаданні Зенону Пазняку. 100 гадоў Зенон Станіславович. Свой да свайго па свае. 7 траўня о 18 гадзіне в Варшаве витрина Дома Сходнего. Спектакль «Гарольд». Спектакль, не спектакль. Запрашаю свой да свайго па свае. 4 тема, яна такая страшная. 27 красавіка пайшла інфармацыя в незалежных СМИ аб тым, што 15 красавіка в Варшаве памерла ці загінула Ольга Журавлёва. Вядомая як Ольга Журавлёва в якасці яшчэ маладзёвай актывісткі. Прозвішча яе было па мужу Ольга уже Каплуновская, ёй было 33 гады. Яна вядомая была па шмат якіх акцыях беларускай апазіцыі, пачынаючы з 2006 года. Паважныя былі акцыі, якія падрывавалі і асабістай смеласці. У 2020 годзе ей была зламана рука карнікамі лукашэнкаўскага рэжыма, і яна ў 2021 годзе вымушана была пад пагрозай крымінальнай справы разам з сваімі 2 сынамі непаўнагадовымі выехаць ва Ўкраіну. І адтуль пасля уже 24 лютого 2022 года вымушана была переехаць в Польшу, дзе по великому рахунку просто не змогла выжыць. Яна была пазбаўлена бацькоўскіх правоў, і іны сыны Тимур і Марсель, яны сёння знаходзяцца пад апекай Анны Канавалавай, вядомай беларускія актывісткі, дзеці якой знаходзяцца в зняволенні, а сама спадарня Анна да тых сваіх 2 внукаў, якіх выхоўвае, яшчэ далучыла вось апеку над сынамі Ольгі Журавлёвай. Тут страшная такая трагічная падзея аб тым, што Ольгі уже няма в жывых. Это сапраўды вельмі страшна. Даведаліся мы гэта яшчэ толькі, але ж у Ольгі Журавлёвай, 70-гадовая маці, в Менску, як я разумею, пахаванне будзе адбывацца в Менску. Я вельмі прашу, может быть, хтосьці тых, хто зараз меня чуе, можа арганізаваць дапамогу маці Ольгі Журавлёвай, бо лічу, што гэта трэба зрабіць. Гэта магчыма зрабіць толькі
в тым ліку з каардынацыі са старэйшым сынам Цімурам. Ён яшчэ, натуральна, не паўнагадовы, але ж хаця бы можа параіць, як гэта лепш зрабіць, і апекункай дзяцей Вольгі, спадарыні Анны Канавалавай. Вельмі прасіў бы, каб хто можа такое зрабіць, адклікнуўся, бо, праўда, адбылася страшная трагедыя. В соцсетках было некалькі ідыёцкіх запісаў, звязаных менавіта са смерцю Вольгі Журавлёвай. Абвінавачваліся там апазіцыя, грантаеды, все як заўсёды. В одну кучу, з якой смердзіць. Людзі, спыніцеся. Часам у меня сапраўды такое адчуванне, што некаторыя думаюць, што яны будуць жыць вечна. Яшчэ раз скажу, хто можа дапамагчы па пахаванню Вольгі Журавлёвай, калі ласка, адгукніцеся, дам каардынаты, каб гэтая дапамога была все-таки арганізавана. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу дапамогі па YouTube-канале Вячеслав Сіўчык, бо яўна трэба прафесійная менавіта дапамога людзей, якія могуць развіваць YouTube-каналы, якія могуць працаваць па сацыяльных сетках. Калі хтосьці з гледачоў YouTube-канала Вячеслав Сіўчык гэта пачуе, калі ласка, звяжыцеся са мной, бо все-таки трэба рабіць гэты YouTube-канал, асабліва ўлічваючы, што зараз робяць з беларусамі. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя навіна, апошняя падзея мінулого тыдня, 26 красавіка. 38-я гадавіна Чарнобыльскай катастрофы. Постсавецкая Беларусь. Новае пакаленне, для якога ўжо Чарнобыльская катастрофа ёсць нейкая гісторыя, а Чарнобыльская катастрофа, яна нікуды не падзелася. І практычна все, што я чытаў в незалежнай прэсе апошняга часу, яно паказвае, што в асноўным выкарыстоўваецца той, што намі было зроблена яшчэ в канцы 80-х гадах, максімум в пачатку 90-х гадах. Так, напрыклад, на Радіо Свабодзе я нечакана для себе наткнулся на інфармацыю пра радыяцыйныя магільнікі, якіх сёння 86, раней было 96. Так вот, вельмі запозненая была рэакцыя ўладаў БССР і даследаваннем, где знаходзяцца гэтыя магільнікі і што там ёсць, займаліся структуры розныя, в тым ліку беларуская геалагічная экспедыцыя. І вельмі цікава, вот зараз было мне все гэта прачытаць, бо по великому рахунку я мог бы быць паміж тых спецыялістаў, якія абмяркоўвалі тыя старыя навіны. Таксама дастаткова старая навіна аб тым, што амаль што чвэрць тэрыторыі Беларусі забруджана радыенуклідамі сёння. Тое, што 185 тысяч дзяцей пражываюць на забруджанай тэрыторыі. Бо пры той уладзе, якая сёння ёсць, толькі парэшткі таго, што было распрацавана в 80-х, пачатку 90-х гадах для мінімізацыі Чарнобыльскай катастрофы. Так вось толькі парэшткі маглі застацца, яны засталіся. Яшчэ раз звяртаю ўвагу, што я цалкам падтрымліваю тых спецыялістаў, якія ў вельмі цяжкіх умовах працуюць ужо в межах рэжыма і спрабуюць, што могуць зрабіць для мінімізацыі наступстваў Чарнобыльскай катастрофы. Хацеў бы нагадаць, што в канцы 80-х гадах, калі ішло змаганне з камуністычнымі ўладамі, то паміж спецыялістамі абсалютная маса, напэўна, процентаў 95, а можа і больш спецыялістаў, якія займаліся чарнобыльскай праблематыкай, яны былі не толькі добрымі спецыялістамі, але ж яны выступалі катэгарычна менавіта за мінімізацыю наступстваў Чарнобыльскай катастрофы. Тое, што разбурыў злачынны лукашэнкаўскі рэжым, і тое, пра што мы не памятаем. Таму
Калі удастся паваліць гэтую лукашэнкаўска-пуцінскую банду, практычна трэба будет пачынаць з нуля, бо на тым, што мы зрабілі в канцы 80-х, пачатку 90-х гадоў, цяпер далёка не уедзеш. Сітуацыя сапраўды змянілась па шмат якіх паказчыках. Ёсць тое добрае, што, натуральна, ніхто не можа адмяніць перыяд полураспада. Горшае, што адбываецца практычна фізічная дэградацыя беларускай нацыі і, натуральна, патрабуецца будуць высілкі ад беларускай дзяржавы для того, каб уже моладзь, дзеці беларускія, яны жылі в іншай рэчаіснасці, бо, натуральна, здароўе беларусаў прыйдзецца падтрымліваць беларускай дзяржавы. Тое, што па вялікаму рахунку, натуральна, мы не маглі комплексна падысці в канцы 80-х, пачатку 90-х гадоў. Гэтая праблема непазбежна ўзнікне адразу, як толькі удасца пагнаць вось гэту лукашэнкаўска-пуцінскую банду, і беларусы атрымаюць права выбіраць уладу. Гэта самае асноўнае права абіраць уладу. Толькі такім чынам можна будзе все-таки пачаць зноў мінімізаваць і наступствы чарнобыльскай катастрофы і вырашаць іншыя экалагічныя праблемы, якія накапіліся в Беларусі, бо яны і ёсць. І вельмі добра, што за мяжой в замежжы беларуская дыаспара правяла чарнобыльскія шляхі. Як я разумею, найбольшы быў в Варшаве, в якім я таксама прынял удзел. Жахліва тое, што падчас правядзення гэтага чарнобыльскага шляха трое удзельнікаў падышлі да мяне прыватна і распавялі, што якраз на гадавіну чарнобыльскай катастрофы в Беларусі карныя органы незаконного лукашэнкаўскага рэжыма праводзяць дзеяння супраць іхніх родзічаў. Натуральна, што гэта жахліва, і гэта таксама падкрэслівае жах постчарнобыльскай Беларусі, дзе адбылося дзве катастрофы. Гэта Чарнобыль і Лукашенко. І з абодвумі гэтымі катастрофамі беларускаму народу абавязкова трэба даць рады перамагчы лукашэнкаўска-пуцінскую банду і мінімізаваць уже наступствы чарнобыльскай катастрофы, мінімізаваць наступствы іншых тэхналагічных дзеянняў непрадуманых чалавека, якія ўжо нароблены в Беларусі. Конечно, вельмі кепска тое, што падчас прамоваў на чарнобыльскім шляху гучалі абсалютна непатрэбныя беларускаму народу тэмы, в тым ліку прыгадывалася Коаліцыйная рада, нейкія выбары ў гэтую Коаліцыйную раду. Ну што ж, такі час, в такім часе мы жывем. І ў меня таксама ёсць пытанне да тых, хто меня слухае. Калі трэба рабіць падзею і пракаментаваць, чаму адбываюцца выбары в Коаліцыйную раду, і што гэта такое Коаліцыйны савет, і гэтак далей, калі ласка, пішыце в каментарах. В наступным тыдні тады я падыму і гэтую тэму. А 26 красавіка назаўсёды зрабіла так, што Беларусь і беларуская нацыя – гэта постчарнобыльская краіна і постчарнобыльскі народ. І нам з гэтым жыць і выжыць. Бо жыла, жыве і будзе жыць Беларусь. Жыве Беларусь!